паклікання. Гісторыі людзей, якія адказалі так на голас Пана Бога. Пахвалёны Ісус Христос, паважаныя радыёслухачы, вітаем вас у нашай чацвярговай праграме «Голас паклікання». І сёння ў нас ёсць госць. І госць гэты прыйшоў да нас нездалёк. Нездалёк. Ну, не пешу шлі. Не, з дапамогай сучасных сродкаў. З дапамогай сучасных сродкаў да нас сёння дайшоў брат Капуцын Олег Шэнда. Вітаю вас, хвала Христу. Хвала навекі. Я тут пакуль такую падрыхтоўчую працу праводзіла ў студыю, высветліла, што ён таксама баіцца эфіраў, як і я. Там страшна. Ён нават губляе прытомнасць у нас тут амаль што. Таму мы з яго пачнем з такіх простых пытанняў. Гледачы проста не бачу, што у нас аптэчка падрыхтавана. Дзе? Ну, ў студыі, я разумею. У нас ёсць аптэчка ў студыі, але вы ж не сыходзьце на нашу аптэчку. Давайте вернемся ўсё ж такі да вас. І такое простае пытанне 2x2. Мне раней было 4. А 3x3? Мне здаецца, што 9. Ну, я бачу, што чалавек функцыянуе, можна пытацца аб больш сур'ёзных рэчах. Брат Олег, ну, наша перадача, яна накірована на тое, каб пазнаёміцца са святаром і даведацца аб тым, як ён жыў, дзе ён жыў, адкуль ён паходзіць, і што паспрыяла таму, што ў дадзеным выпадку ў капуцынскай супольнасці дадалося членаў, тым больш я ведаю, што вы і нейкую такую кіраўніцкую пасаду займаеце. То будзем разбірацца з вами, добра? Ну, давайте паспрабуем. Колькі вам гадоў? Ну, гледзячы на маю сівую галаву, мне крыху больш, чым 40. Крыху больш, чым 40. Крыху больш. То бок вы з святаром уже ў такім больш-менш сучасным часе станавіліся ў апошнія 20-годдзя, так? Нават меней. Я ўжо не маладым чалавекам стаў святаром, у мне толькі 12 гадоў святарскага. То бок уже такі быў лічбавы нармальны свет, інтэрнэт працаваў, і інфармацыі шмат было. І вось вы вырашылі з усяго такого... Ну, калі я пачынаў шлях станавіцца капуцынам, то дасягненне доступ да інтэрнэту быў яшчэ дастаткова абмежаваны. Такое было? Бам-бам, чакайце, тэлефонная лінія занята. Ну, увогуле, маё студэнцкае жыццё – гэта чарга на пункце тэлефонаў, кабінка і патэлефанаваць маме. А дзе гэта было? Гэта было ў Менску, тут, у беларускай сталіцы. А куды вы тэлефанавалі маме? Маме. Мае бацькі святой памяці, але жылі яны ў далёка нікаму невядомым райцэнтры Мёры на Віцебшчыне. То бок вы паходзіце адтуль? Так, гэта моя радзіма. А з каталіцкай сям'і? Ну, што значыць з каталіцкай сям'і? Мы заўжды шукаем карані святарства ў каталіцкасці сям'і. У бабулях там, звычайна бабулі стараюцца. Былі ў мяне і бацькі католікі некаторыя, і бабулі католікі былі. Так, то бок дзяцінства ваша прайшло ў каталіцкім асяроддзі? Ну, у звычайным асяроддзі. У гэтым асяроддзі былі католікі, але я доўгі час не ведаў, што гэта каталіцкае асяроддзе, калі так можна сказаць. Ага, а калі вы пачалі так свядома хадзіць у касцёл? Ну, так, калі вы памятаеце, што вы ўжо вось хадзілі ў касцёлы, так. Ну, нават я веду дакладную дату, калі я дабравольна і свядома пайшоў у касцёл. Гэта было Божае нараджэнне, а я быў 11-класнікам. Вось як гэта было. І было гэта там на Віцебшчыне? Так. А з кім пайшлі? Ну, мне было прасцей пайсці з некім, і таму я таксама угаворваў свайго старэйшага брата, ён ужо хадзіў у касцёл там нейкі час, каб ён мяне таксама сабой узяў. Ён мяне давёў да дзвярэй касцёла, нават увёў у касцёл, паказаў так арыентацыю, там алтар, там тое, там сёе, і сказаў, вось, маліся. Вось так было мои першыя крокі ў каталіцкай святыні. А дагэтуль нічого? Дабравольныя. А дагэтуль, ну, вадзілі вас туды? Дагэтуль я быў ахрышчаны ў касцёле, і хутчэй за ўсё яшчэ ў перыяд да школы некалькі разоў быў у касцёле. А чым вы займаліся? Вось вы былі некалькі разоў у касцёле, а паміж гэтымі разамі чым вы ўвогуле займаліся? Жыў звычайным гарэзлівым дзіцячым жыццём. Хобі, інтарэсы, сябры, стасункі з братам. Распавядзіце, калі ласка, пазнаёміць. Мне так здаецца, што маё жыццё было звычайнае, якое магло быць у тыя часы.
усе стасункі з людзьмі былі пераменнымі, ад паспяховых да больш складаных. Канешне, у мяне было нейкае кола сяброў. Мне здаецца, што у нас былі цудоўныя адносіны з аднакласнікамі. Хобі, я скончыў у сярэднюю школу там у Мёрах матэматычны клас, і таму мне здавалася, што я вельмі тэхнічны чалавек. І я любіў матэматыку, фізіку, інфарматыку. Вось тады это былі толькі пачаткі інфарматыкі у той час. І шмат часу прысвячаў тэхнічным гурткам, радыётэхнічным, альбо проста там майстраванне нешта. Вось гэта быў мой свет, у якім я вельмі добра сябе адчуваў. А навошта тады выйшлі з яго? А я не спяшыў яго выходзіць. Пасля 11 класа, нягледзячы на наведванне касцёла, вы вырашылі, што ўсё ж такі кімсьці будзеце не святаром пакуль што, так? Так, у мяне былі думкі пра галіну, якая сёння вельмі папулярная ў свеце. IT. Чамусьці на той момант мне здавала, яшчэ не быў упэўнены ў тым, што гэта некая там рашучая перспектыва. А як вучыў мяне мой тата, што ўсё ж такі мужчына павінен нешта ўмець, каб самастойна зарабляць на хлеб, таму я паступіў у Мінскі дзяржаўны вышэйшы радыётэхнічны каледж. На якую спецыяльнасць? Рамонт бытавога абсталявання. То бок, у доме капуцынаў усё адрамантаванае цяпер? Больш-менш. Гэта іншыя эпохі. Радыётэхніка 25 гадоў таму, гэта ўжо музейныя экспанаты сёння. Шкада. Я ўжо так вось уяўляла, што я буду рабіць наступны раз, калі штосьці падрамантаваць у нас на студыі Радыё Марыя. Прывозьце да капуцынаў, што-небудзь прыдумаем. Прынамсі, можа, зарганізуем музей. Ага, вось так. Ёсць такія думкі. Радыётэхніка. Скончылі вы навучанне, там атрымалі дыплом? Так, я маю дыплом. Я не разумею ўсё ж такі, адкуль вы ўзяліся тут сярод капуцынаў. Дыплом мае, прафесію абраў, нічым асабліва не цікавілася, акрамя дважды два. Я так добра пачала праграму. Мы не дамаўляліся, дарэчы. Мы не дамаўляліся, дарэчы. Можа, трэба падумаць і вярнуцца. Калі б вот цяпер такая добрая прафесія IT, можна было бы паспрабаваць. Калі спатрэбіцца шукаць хлеба ў іншых месцах, то не выключана. Не думаю, што гэта мой шлях. Дарэчы, шчыра кажучы, мне ўжо было досыць складана скончыць каледж, таму што якраз час, калі я вучыўся ў Мінску, это быў час майго вельмі інтэнсіўнага рэлігійнага жыцця і рэлігійных адкрыццяў. Таму ўжо тады ў мяне з'яўляліся думкі, што ёсць і іншыя бакі жыцця. То бок рэлігійныя думкі ўзніклі ў Менску? Першы ўсё ж такі не ў Менску. Вы пачалі з каранёў, і ўсё ж такі для мяне, але я гэта сэнсаваў ужо хіба нават будучы святаром, такім нязломным прыкладам хрысціянскага жыцця з дзяцінства, яшчэ хіба дашкольнага, з'яўляецца мой дзядуля, который стаіць на каленях і моліцца. Вось кажу заўжды, шукайце кагосьці з чалавека сталага ўзросту ў сям'і. Бабуля вось не праканала ў нас. А дзядуля знайшоўся? Мяне да жанчын ўсё ж такі быў меншы давер, ці менша зацікаўленасць. Жанчыны займаюцца шматлікімі такімі жаночымі справамі, і, быць можа, для хлопца гэта не так цікава. А вось калі мой дзядуля, который быў вялікім аўтарытэтам для мяне, который займаўся там вялікімі рэчамі, меў там доўгую біяграфію і поспехі жыццёвыя, і пры гэтым пакорна кожную раніцу становіўся на калені, я быў упэўнены, што ён займаецца вельмі важнымі рэчамі. Хоць я гэта не разумеў той час. Давайте узгадаем вашага дзядулі яшчэ. Як яго звалі? Мечыслаў. Давайте уже агучым. У нас такая праграма, дзе гэта ўсё вельмі важныя рэчы. Так, канешне, гэта важныя рэчы. Няхай імя дзядуліна тут захаваецца ў нашай праграме «Голас паклікання». І будзе такі архіў. Бацьку маёй мамы звалі Мечыслаў Рэут. Гэта, як і Шэнда, не вельмі частае прозвішча ў Беларусі. Не вельмі частае прозвішча. Цікава, як гэта так саўпала, што Рэут, Шэнда і ўсё ў адной асобе неяк спалучылася. Так падрабязна каранёў я вам не змагу вытлумачыць. Я сёння зранку была на раратняй імшы і глядзела на молячыхся маладых мужчын. І мяне таксама гэта ўразіла.
Ну, так не заўжды задумваешься, так спыняешься, каб задумацца аб тым, чаму яны гэта робяць. Усё ж добра, маладой, сильны, працуй і добра. А вось цяпер вы сказалі пра дзядулю, і таксама я задумалася аб тым, молячыся мужчына, так, это... Ну, мне здаецца, што, можа, крыху змяняючы тэму, ўсё ж такі бацькі заўсёды хочуць, каб дзеці былі шчаслівымі. Ну, і адзін з аспектаў такіх бацькоўскіх мараў, веруючых бацькоў, тое, каб дзеці былі веруючыя. І вельмі часта бацькі не надта бачуць, як у тых вера ў дзяцей праяўляецца. А мне здаецца, ўсё ж такі дастаткова проста быць веруючым чалавекам, і дзеці раней ці пазней узгадаюць пра тое, што гэта важны аспект жыцця. Прыклад уласны. Ну, так. Найбольш прамаўляе. Нават калі з нейкім спазненнем. У той дзень, калі вы трапілі на Божае нараджэнне ў Міёрскі касцёл, распавядзіце, калі ласка, пра вашы ашушэнні. Найбольш яскравыя перажыванні гэта была імша вігілія апоўначы, і гэта быў страшэнны мароз. І таму тое яскравае, што мне засталося, тое, што я там замёрз. Гэта адна рэч з такіх, не скажу, што яны непрыемных, но але вось з цяжэйшых. А другая рэч, якая мяне ўразіла, гэта тое, што падчас літургіі... Я ж не разумеў, што адбываецца. Ну, слова літургія для мяне было важнае слова. Я разумеў, што адбываецца нешта важнае, але больш я нічога не разумеў на той момант. Але тое, што мяне ўразіла, гэта прыгожыя спевы па-беларуску, ну, это былі калядкі. Раней іх нідзе не чуў. І гэта такі час калядны, калі вось і навяртацца, мне падаецца, для такого... Ну, мне здаецца, што навяртацца я не вельмі спяшыў яшчэ. Я нават і не ведаў, ну, але што гэта магчыма. дакрануцца да касцёльнай вось... Ну, але вось я якраз дакрануўся праз тое, што пачуў арган і беларускі спеў. Ну, мяне таксама было ўражанне, што касцёл нейкім чынам звязаны з польскай мовай. А спявалі тады па-польску? Ну, звычайна. Гэта было незвычайна імша, на якой спявалі па-беларуску? Я раней ніколі не чуў, што робіць у касцёле. І даследавання ніякага не правялі? Ну, я кажу пра тое, што я тады адчуваў. Пазней я не то, што даследаванне, но але я ведаю тое, што ў Мёрах ўжо там нейкі даўжэйшы час моляцца па-беларуску. Ну, але ж я гэта не ведаў, калі ішоў першы раз. Стасункі з Мёрскім касцёлам на тым і скончыліся. Гэта быў 11 клас, пара была пераязджаць у Мінск. Альбо вось Мёрскі такі флёра застаўся. Прыкладна скончыўся. Успаміна аб гэтым месцы. Аб Мёрах? Ці ёсць штосьці яшчэ? Ну, гэта моя радзіма і вельмі блізкія мне месцы і сцяжынкі. Хоць пасля смерці бацькоў, ну, уже як бы нема да кого вяртацца, таму я там не так часта бываю, акрамя восенню на магілах. Ну, весной таксама. Але калі патрапіць у Мёрскі касцёл? Не скажу, што я там нейкія асаблівыя пачуцці і перажыванні маю. Дарэчы, я ахрышчаны быў таксама не ў Мёрскім касцёле. А дзе? Вёска Ідолта, это Мёрскі раён. Гэта недалёка ад Мёр, але ў савецкія часы, ну, відаць, для бацькоў было так, не ведаю, больш бяспечна, магчыма, ахрысціць мяне па крыёму на беразе возера. Іншая, не Мёрска. А ці ёсць касцёл, з якім звязаны асаблівыя пачуцці? Асаблівыя пачуцці? Ну, мне здаецца, што... Ну, я зноў жа не хацеў бы кожныя пачуцці называць асаблівымі, таму што ўжо... Ну, мы шукаем асаблівых, голасапаклікання. Але вось узгадваючы той перыяд такога рэлігійнага жыцця ў час студэнцтва, для мяне вельмі блізкім з'яўляецца касцёл на Залатой Горцы ў Мінску. Добра, едзем далей. Паспрабуем. Вы пераехалі ў Мінск, паступілі ў тэхнічны каледж, а Бог дзе ў гэты час быў? А Бог быў нашмат раней перад усім гэтым. Ну, я думаю, вось 11 клас, вігілія, і вось уже мы ў Мінску. Не так было? Ну, больш-менш. Справа ў тым яшчэ, што перад тым, як пайсці ў касцёл, ну, гэта не было так абсалютна капрыз, хоць у знеснай ступені, быць можа, я ўжо меў на руках так званы катэхізм каталіцкай царквы, хіба выдадзены ў Лондоне Александром Нацаном, і дзе ў форме пытанняў і адказаў я шмат даведаўся пра тое, хто такія католікі, і нават навучыўся нейкіх там асноўных малітваў.
І я гэта ўжо асэнсоўна. Пайсці ў касцёл гэта было нейкім чарговым крокам майго рэлігійнага жыцця. Наступны раз у касцёл я пайшоў вот пасля того Божага нараджэння ў 11 класе, у 94 годзе, это было канец 94 года, калі я пайшоў у касцёл. Наступны раз у Мёрскі касцёл я прыйшоў, калі ўжо здаў уступныя экзамены ў Мінскі каледж, але яшчэ не ведаў, паступіў ці не паступіў. Вось. І калі я вярнуўся з уступных экзаменаў у Мёры, вось я схадзіў у касцёл, памаліўся, і ад того моманту, ну, мне здаецца, не было такіх нядзеляў, калі я не быў у касцёле. Ну, вось такая кароткая гісторыя і мой вопыт. Так, а што далей? Як тэхнарь, які ходзіць у касцёл і пачытаў катэхізіс, дайшоў да таго, што цяпер ён сядзіць у студыі Радыё Марыя ў хабіце капуцына? Гэта ж і пасля, нават пасля радыёкаледжа ў маім жыцці была яшчэ адна цікавая старонка. Паміж вось каледжам і жыццём капуцынаў я служыў ва ўзброеных сілах Рэспублікі Беларусь. Это прекрасна. Гэта таксама цікавая старонка майго жыцця. І думаю, што там шмат рэчаў даспелі. Ну, давайте спытаемся пра гэта. Распавядзіце, калі ласка. А што расказваць? Пра рэчы, якія адбываліся ў войску. З чаго потым выплыў капуцын? Ну, з чаго выплыў? Я, можа, яшчэ і перад войскам задумаўся пра тое, што мог бы быць капуцынам. Але з іншага боку, для мяне заўсёды абмежаваннем было тое, што каб быць капуцынам, мне на тым этапе здавалася, трэба быць святым чалавекам. А я тады ведаў, што я не святы, і сумняваўся, што мяне гэта атрымаецца. Вось, ну, але вопыт войска і тыя жыццёвыя сітуацыі, з якімі я там сустрэўся, і людзямі, з якімі я там сустрэўся, ну, у нейкай ступені падвялі мяне да таго, што ўсё ж такі можна падумаць пра тое, што, быць можа, капуцыны бываюць і не святыя. Вы нам так тайну не хочаце раскрываць? Па кавалачках былі там людзі? І штосьці там такое адбывалася? Шэраг гісторый, которые, ну, разам выдаюць нейкі вынік. Ну, гэта было ўжо беларускае войска, 98 хіба год. Але з іншага боку, афіцеры гэта былі афіцэрскі склад, камуністы і паходжанне не беларускае. Вось. Калі я прыйшоў у войска, усе ведалі пра тое, што я католік. Таму што адно з пытанняў, як ідуць у войска, як ты адносіся да рэлігіі, ну, я ўжо настолькі быў тады, не ведаю, даспелы ці наадварот, што я ўсім казаў, я католік, практыкуючы. Вось такі быў мой адказ. І гэта заўсёды ўсіх, прычым гэта пытанне агульнае, просто, ну і пазней, як трапляеш у канкрэтную вайсковую адзінку, то ўсе з тваіх камандзіраў з табой размаўляюць, цікавяцца там тваім жыццём, хто ты такі, адкуль, і заўсёды пытаюцца пра рэлігію. І калі я кажу, што я практыкуючы католік, то гэта ўжо для іх такая дзіўны адказ. А акрамя гэта там пытаюцца яшчэ заўсёды пра сваякоў, і калі я яшчэ сказаў, што мой старэйшы брат у семінарыі духоўнай, ну то гэта заўсёды былі для іх разважанні на тыдзень, як да мяне падыходзіць, як са мной размаўляць, ці можна мне аўтамат даваць і так далей. Ну гэта адзін з момантаў. Хаця, калі мой камандзір даведаўся роты, гэта такі чалавек вельмі важны, ён, між іншым, ён прымае рашэнне, хто можа ісці у увальненне, это называецца, выйти ў горад там, на некалькі гадзін, хто не можа. І вось калі ён дзесьці там прачытаў ужо ад папярэднікаў, што я практыкуючы католік, ён мяне разу паклікаў і казаў: «Шэнда, як я разумею твой адказ, то табе трэба хадзіць у касцёл, там у кожную нядзелю будзеш хадзіць у касцёл». Вось, ён быў такі харошы. Гэта адзін. Ну, гэта такі быў свет 90-х гады, мне здаецца, такі былі перамены. Яшчэ нармальны свет тады пачатак, можа. Ну, свет заўсёды прыгожы. Ну, у ім ёсць розныя людзі, которые вось змяняюцца, і моя прысутнасць таксама нейкім чынам ўплывала на іх, а іх там на мяне. Ну, я служыў, яшчэ дадам, гэта таксама вельмі важна, я служыў у самым прыгожым беларускім горадзе Нясвіжы, і вайсковая частка там была побач з касцёлам. Таму схадзіць у касцёл это было зусім... Яны самі хадзілі хіба? Нескладана. Ну, некаторыя, пэўна, хадзілі. Аднойчы я сустрэў вайсковага ў форме ў касцёле. Можа, чого-нибудь не памятаю, таксама можа быць. Давайте яшчэ згадаем, можа, нейкіх людзей ці нейкія творы, якія паспрыялі таму, што вы абралі менавіта вось гэты шлях. Не проста радыётэхнік, не проста так. Вось вы шлях святарства абралі сярод іншых. Ці хтосьці быў побач, хто яшчэ дапамог? Ну, ўсё ж такі чалавек, которага я амаль што не ведаў,
але пра которого крыху чуў, гэта святой памяці пробыш мёрзкі, Уладзіслаў Петрайціс. Вось мне здаецца, што тое, што я пра яго чуў, тое, што ён ёсць у мёрах, і тое, што ў мёрах таксама была ўведзеная літургія па-беларуску, я думаю, што для мяне гэта было нейкім такім пунктам зачэпным адносна маёй тоеснасці каталіцкай. А з твораў, моя любимая паэтка Ларыса Геніюш. І ейны жыццёвы вопыт, вельмі важны для мяне таксама. Хоць беларуская мова? Няма просто такой сувязі рэлігійнай. Беларуская мова у вас, яна як часта, верней, не так. Скажу пра сябе, я беларускай мовай актыўна стала карыстацца пасля таго, як трапіла на радыё Марыя. Вось 4 гады, гэта мой такой дзень нараджэння для беларускай мовы быў тады. А у вас як з ёю? Як з ёю? Так як, думаю, што больш-менш у маіх сучаснікаў, я вучыўся ў рускамоўнай школе, бо Мёры гэта райцэнтр, гэта горад, а ў горадзе былі рускамоўныя школы. Хаця дома, мова, якой размаўлялі дома, больш беларуская, чым руская, можа, і больш трапна было б назваць трасянкай. І вымова руская ў мяне заўсёды была трагічная. Вось, і таму я з пэўным сорамам, мне здаецца, быў такі перыяд, калі я сорамам справу тое, што я не магу чыста размаўляць па-руску. Але ўсё ж такі ў 90-х гадах, незалежна ад нічога, я зразумеў, што смела магу размаўляць па-беларуску, і гэтага на нейкі мінімум дастаткова. І таму ад той пары, са школьнай пары, матэматыку я вывучаў, адмыслова купляў падручнікі беларускамоўныя і дадаткова яшчэ вывучаў матэматычныя тэрміны. Мне гэта было цікава. І ад того моманту беларуская мова гэта моя родная мова, і ўсё. І так я гэтым карыстаюся. А я вось тут ухвацілася за планшет, бо дасылаюць паведамленне. Пытанне. Ваш брат, таксама манах, отец Юры, хто з вас першы пайшоў у кляштар? Гэта першы ў значэнні гістарычным, часовым. А якія яшчэ бываюць? Не ведаю. У наш шлях складваўся незалежна адзін ад другога, генеральна. Ён старэйшы за мяне на 3 гады, але ён там свае гісторыі вучыўся, быў у войску і так далей. І тады, калі мы прымалі важныя жыццёвыя рашэнні, то мы не былі побач, можна сказаць. Але ён быў першы, ён уступіў першы в ордэн, я быў у войску тады. Так, давёў до касцёла, это адказваю за школу, давёў до касцёла, паставіў, сказал, касцёл там, алтар там, ідзі. Всё. Гэта было дастаткова. Я вельмі цаню вось такую свабоду, якую я меў у жыцці. Але ж вы сябруеце? Мы найбліжэйшыя людзі, мне здаецца. То бок усё нормально, нам не хвалявацца. Не бачу пакуль што падстаў для хвалявання. А раскажыце, калі ласка, пра то, як канчаткова і калі канчаткова сфарміравалася гэта ідэя, усё іду ў кляштар. І іду я да капуцынаў. Тое, што я трапіў да капуцынаў, гэта ж тое, што я атрымаў павестку ад Бога, што вот я твой Бог, ідзі да капуцынаў, больш табе нічого не трэба. Гэта ж не было так. Праўда, як я ўжо казаў, я вельмі не смелы быў у тым, каб ісці ў кляштар. Хоць мяне гэта вабіла, мяне гэта цікавіла, і я ўжо ведаў некаторых капуцынаў. Быць можа, нават прыходзілі мне думкі, што я мог быць лепшым капуцынам, чым яны. Але тым не менш, усё ж такі кажу, што адвага у большай ступені у мяне сфармавалася падчас войска. У войсках гэта быў той час, калі я ведаю, што пасля войска нешта трэба будзе рабіць. А тым больш ведаючы мяне мае камандзіры, яны таксама не бачылі іншага шляху, як толькі што я буду каталіцкім святаром. То бок на вас так паглядзіш і адразу зразумееш, так? Я не ведаю, якімі яны там меркаваліся, ці позіркам, ці біяграфіяй, ці нейкімі плёткамі. Я не ведаю. Але адзін з момантаў войска, заканчэння, это тое, што атрымліваеш характарыстыку, як ты служыў войску. І гэта з'яўляецца адзін з такіх важных пунктаў для таго, хто увальняецца ў запас. І камандзір мне падходзіць, гаворыць, ты скажы, што там напісаць, каб цябе ў семінарыю добра прынялі. Вось іх такое разуменне было. Такія хорошыя людзі.
Ну, не, я сустрэў шмат вельмі добрых людзей. Увогуле, мне здаецца, што людзі у асноўным вельмі добрыя. Ну, але потым яны неяк пад уплывам асяроддзя псуюцца і паглядзі цяпер, што адбываецца, і аж поўсць з дыбам устае. Ну, устае. Але гэта момант часу. Людзі ўсё роўна паміраюць добрымі. Тут я бы ўжо паспрачалася. Ну, паспрабуйце. Не, ну, можа, па-за рамкамі эфіра, там яшчэ вось сестру Міхаліну пазавем. Яна таксама можа штосьці дадасць. Давайте. Вы как-то не хочаце вось у кляштар ізноўку трапляць? Я вас вяртаю вось у той момант. Кляштар, парог кляштара, я прыйшоў туды. Калі я прыйшоў... Я чытала вашы Калі я правіла прыйшоў капуцынскія. на парог кляштару, Яны вас прынялі. я ўжо не сумняваўся, што я там застануся. Хоць, безумоўна, тэарэтычна, гэта рэч такая двухбаковая і дабравольная. З аднаго боку трэба хацець заставацца ў кляштары, а з іншага боку кляштар павінен хацець з табой заставацца. А кляштар гэта дзе? Той кляштар, які я ўпершыню уступіў, гэта быў кляштар капуцынаў у Докшыцах. Той самы ў Докшыцах. Той Кляштар самы. капуцыноў. Ну, ён адзін з першых у Беларусі у такім больш-менш класічным разуменні нармальнага кляштара. Што такое нармальны кляштар? Ну, вот гэта цікавае пытанне, што такое нармальны кляштар. Справа ў тым, што капуцыны ў Беларусі доўгі час, ну, гэта адзін з найбольш маладых ордэнаў мужчынскіх, які ёсць у Беларусі, але доўгі час капуцыны былі бяздомнымі. І мусілі б быць бездомнымі. Беднымі, бездомнымі капуцынамі. Ну, не ведаю, ці мусілі, але так у іх было. А ў 90-х гадах у Докшыцах будавалі... Ну, мы нават у сучасным свеце не ўжываем слова кляштар. Гэта дом капуцынаў. Вось, ну, пабудавалі такі большы дом, у якім ёсць месца, дзе можна разам есці, дзе можна, кожны капуцын можа мець свой пакой, які называецца келляй, і дзе ёсць месца, дзе капуцыны могуць разам маліцца. Это не касцёл. У капуцынаў у дома ёсць асобная капліца, которая называецца манаскім хорам, дзе браты молюцца разам. Это такую капуцыну? Не, у большасці манаскіх ордэнаў, а можа і ва ўсіх. Я кажу пра капуцыну. Вы прыйшлі ў Докшыцы пешшу? Пешу я ішоў ад прыпынку аўтобуса да того дома, дзе жывуць капуцыны. Капуцыны ў Докшыцы жывуць на акраіне горада. І гэта таксама адзін момант, я не адзін ішоў. Нас было двое, которые прыехалі, вось, каб застацца у тым кляштары. І мы былі беднымі маладымі людзьмі, але яшчэ вот па дарозе ад прыпынку аўтобуса да дома капуцынаў мы там, можа, на апошні ці менш апошні грошы купілі па снікерсу, яго з'елі, і у нас гэта быў такі сімвал апошняй радасці свету, а пазней нам здавалася, што мы будзем толькі пакутаваць. З тых часоў больш ні аднаго снікерса не ўжывалі. Ну, мы так думалі, што ўжо больш ніколі іх не будзем ужываць. А які гэта быў год? 2000-ны. 2000-ны? Такі свеж даволі год быў. Ну, ўжо 20 гадоў, ўжо дзеці выраслі за гэты час. Сапраўды, ўжо там перспектывы былі такія, можна было ўжо все, што заўгодна, а не кляштар. Гэта я жартую. У жыцці? Так. Ну, магчыма, перспектывы былі, але ўжо некалькі гадоў так бачыў сябе ў кляштары. А што такое было ў кляштары, што было найбольш самае вось галоўнае, самае прывабнае, самае... Вось хачу вось гэтай прычыны, пайду таму. Не было такога галоўнага, прывабнага, яркага, яскравага, што без гэтага я жыць не магу. Мне проста, я бачыў капуцынаў, якіх я бачыў перад гэтым, то, што мяне прывабіла іхная простасць, шчырасць, ну, і мне здавалася беднасць. А потым аказалася, што капуцыны не бедныя. Ну, багатых капуцынаў я не ведаю. Так, вось па дарозе да кляштара мне такія апошнія рэчы мне цікава. Вось чалавек, цяпер вось ён адзін, а потым ён ідзе са снікерсам і заходзіць туды. Вось яшчэ думкі, акрамя таго, што вось апошні снікерс. Было штосьці такое, што вось мяне чакае штосьці, на парогі чагосьці такога? Ну, магчыма, што нейкае. Я так не памятаю дакладна пачуццяў. Магчыма, што, канешне, я хваляваўся. Я думаю, што мяне там чакаюць, але заўсёды лічыўся з тым, што могуць мяне не прыняць.
здзіўленнем было, калі пазваніў у дзверы, мы пазванілі ў дзверы того дому, і дзверы адчыніла манашка, якая працавала пры касцёле, і вось гэта было тое, што запомнілася. А хто быў той другі, хто з вамі побач ішоў? Ну, малады чалавек, маладзейшы за мяне. Ну, ён ужо Не. жывець у шырокім свеце. Мы падтрымліваем кантакт, ну, ягонае жыццё склалася іначай. Ну, распавядзіце, як там было ўнутры. А ўнутры было, ну, не ведаю, пра што вам расказваць, звычайна Ну, было. як было? Ну, вось, ну, той, што адразу гляжу, вось маё, вось за гэтым шоу. А гэта вось мне не падабаецца, вось гэта складана. Ніколі ў мяне не было такіх момантаў, што вось ёсць нешта адно маё і выключнае. Я прыйшоў, мне сказалі, што вось тут так прынята, так і так. Тады маліцца, так есці, яду трэба зрабіць самому, альбо там першы момант нам трэба было падрыхтаваць пакой для сябе, дзесьці там знайсці ложак. Ён там дзесьці быў, но яго трэба было вось там падрыхтаваць сабе. Ну і звычайнае хатняе жыццё пачалося. Я адразу адчуў, што вось гэта мой дом, у якім мне трэба жыць. І Значыцца, ўсё правільна зрабілі браты капуцыны. Там я глядзела у вас на сайце, ёсць там пра братоў капуцынаў, і там такія парады, як трэба сустракаць новенькіх, гэта ж усё ж такі, як трэба іх там прымаць, каб яны адразу адчувалі сябе ў доме сваім. Я хіба нечага не дачытаў яшчэ на тым сайце. Там цікава. Ну, мне здаецца, можа, нам гэта не заўсёды атрымліваецца, але ну, мы імкнёмся да таго, каб прымаючы гасцей, каб прымаць іх не як гасцей, а як нашых хатніх. У мяне прыйшло пытанне. Ці ўсё ж такі былі сумневы, што гэта, аднак, не вашая дарога? Ну, нельга сказаць, што іх не было сумневу. Ну, тое, што не мая дарога, ну, не ведаю, ці такія сумненні былі. Найбольшыя сумненні, якія ў мяне былі, асабліва перад прыняццем канчатковага рашэння, гэта тое, што я бяруся за справу, якой не годны больш як бы удзельнічаць. Мне заўсёды было ўражанне пра тое, што гэта самыя святыя рэчы, а я ўсё ж такі, ну, чалавек з абмежаваннямі. Такія сумненні былі. І ну, яны ёсць і зараз, і сёння я не ўпэўнены ў тым, што ўсё раблю ўласціва, а часам і ўпэўнены ў тым, што некаторыя рэчы раблю неўласціва. Ну. А як-то палепшыцца там магчыма, што вось робіць капуцын, каб палепшацца? А штодзённа робіць тое самае. Штодзённа задумаецца над сваімі грахамі, марыць, каб яны было менш, альбо яны былі меншыя, ну але жыццё яно больш-менш так хутка не змяняецца, як хацелася. У вас так все хораша. У арміі хораша было. Не, ну, в школе хораша. Дакладна магу вам сказаць, што я шчаслівы чалавек. Ну, можа, у іх апавяданнях выходзіць, што ўсё было хораша. Я быў абсалютна звычайным сярэднім чалавекам і ў школе, і ў войску, і ў капуцыну, але я шчаслівы чалавек. А давайте так пашукаем вось такі момант, асаблівы момант, калі вы адчулі, што вось проста фізычна адчулі, вось ёсць Бог, вось ён побач. Я думаю, што гэта было яшчэ перад тым, як я трапіў у касцёл. Проста сярод вось гэтага ўсяго шчасця ён усё ж такі знаходзіўся побач, і нічога такога асаблівага не можете згадаць? Не, ну зараз я магу сказаць, што ён заўсёды быў побач. Я гэта проста не адчуваў і не ведаў, але тое, што ён быў заўсёды побач, і тое, што ўсе гэтыя моманты маім жыцця, якія былі, ну, яны ўсё ж такі это адзін шлях быў. Хоць я там і мару пра IT альбо пра рамонт лампавых тэлевізараў, то тым не менш, ну, гэта як бы быў, не ведаю, чым гэта параўнаць, это быў час, у якім, ну, нешта іншае ў маім жыцці адбывалася важнае. Ну, як бы быць студэнтам радыёкаледжа, ну, звычайна гэта, ну, атрымаць нейкую спецыяльнасць. У маім жыцці гэта становіцца сталым чалавекам было. Таксама і служба ў войску. Гэта момант, у якім я фармаваўся як чалавек. І пры гэтым, ну, у каледжы можа менш, а ў войску, ну, для мяне гэта ўжо было такое хрысціянскае жыццё. А кляштар капуцынаў, ён падобны на войска? Не вельмі. Войска гэта такая структура вельмі цвёрдая, і каманды камандзіраў маюць там вялікае значэнне. А кляштар гэта ўсё ж такі асяроддзе людзей, якія добраахвотна туды прыходзяць
І ну, калі можна так сказаць, поспех жыццёвы залежыць ад канкрэтнага капуцына. Там вельмі шмат свабоды. І чаго ты ў гэтым жыцці капуцынскім дасягнеш, ну, у большай ступені залежыць ад цябе. Канешне, там ёсць правілы, там ёсць настаяцелі, і іхнае меркаванне таксама мае значэнне, але ну, мне здаецца, галоўная рыса настаяцеля не перашкаджаць падначаленым, калі іх так можна назваць, рэалізоўваць у сабе Божае пакліканне. Тут гучала слова свабода, па сакрэту кажу, хто шукае свабоду, шукаць яе ў капуцыноў. Яны казалі, у іх яе шмат. А тут павінен быў такі прыйти нам, напэўна, пытанне ад сучасных хлопцаў, якія стануць святарамі, можа, у хуткім часе ці калі. Яны не напісалі сама агучу. А мелі напісаць? Яны не, ну, можа, сувязь перарвалася. Я просто ведаю, што яны дакладна хочуць ведаць аб тым, ці ёсць, як... Не, яны дакладна ёсць такія на шляху сталення святара, сумневаць, ці правільна я абраў гэты шлях, і ці, можа, ўсё ж такі я прызначаны больш да звычайнага жыцця. І калі гэта прыходзіць, то як з гэтым трэба змагацца, з гэтымі сумневамі? Дык, мне здаецца, правіла заўсёды тое самае. Ну, а як можна вось вызначыць, ці там радыёкаледж гэта маё, ці не маё, ці Тацяна гэта мая жонка, ці не мая жонка? Ну, просто з жонкай, з каледжам больш-менш зразумела. Чаму зразумела? Вот, калі Потому вы мне што гэта выясніце... простыя рэчы. А мне здаецца, што гэта аднолькава заўсёды складаныя рэчы, таму што гэта ну, людскі шлях. Ну, ён такі просты людскі шлях. І выбіраць яго трэба ў свабодзе. Калі нехта адчувае нейкую несвабоду, то ну, навошта ісці гэтым шляхам, который нас пужае? Варта ісці тым шляхам, который нас радуе і цешыць. Калі нехта жэніцца ці выходзіць замуж, то ён на пачатку адчувае, што з гэтым чалавекам можна быць шчаслівым, і для гэтага чалавека можна памерці. Такое маё ўяўленне пра сужэнства. Таксама і на ўсіх іншых шляхах. Калі гэта шлях, які мяне радуе, і я гатова даць гэта жыццё на гэтым шляху, то это дастатковая норма, каб быць упэўнены ў тым, што варта жыць. Вы зразумелі? Клерыкі, слухайце, што вам кажуць дарослыя святары. Так, штосьці мне тут яшчэ напісалі. Мне тут пішуць. Ну, давайте пачытаем. Лялькаводы мною кіруюць. Ці бацькі не былі супраць вашага рашэння? Ці бацькі? Цікавае вельмі пытанне. Я б на яго адказаў бы так, што, можа, я памыляюся, але мне здаецца, што мае бацькі ніколі не зразумелі тое, што я абраў і якое рашэнне прыняў. Але я удзячны сваім бацькам не толькі за гэтае рашэнне, а за тое, што яны заўсёды мелі дастаткова адвагі, каб мне давяраць. Я адчуваў сябе заўсёды чалавекам, которому бацькі давяраюць. І нават калі я памыляўся, то яны там неяк мяне пацяшалі, а калі я не памыляўся, то яны шчыра радаваліся. Таму ну, бацькі не маглі забараніць, у іх не было такого звычаю забараняць рабіць нейкія рашэнні. Але я думаю, што для іх гэта было ну, цяжка неяк прыняць, таму што яны не да канца разумелі, што мяне ў жыцці чакае. Але яны шчыра радаваліся тым дасягненням, якія бачылі. І зноўку ўсё добра. Лялькаводы задаволеныя, сядзяць, усміхаюцца. Добра, тут добра, тут дазволілі, ніхто не перашкаджаў. Вы хацелі нейкага тут... Хацелі драматызму. Смутнага чалавека знайсці? У нас же там такая музыка, такая сумная. Можа, гэта і-за прамога эфіру, я састрэсаваны і так усё. А вось, я, можа, забуду такі пытанні задаю. Хочацца, ну так, мы тут звычайна плачам, а сёння чамусьці не плачацца. Ну, час радасці. Час радасці. Я хацела спытацца пра гэты час. У час адвенту мы заўжды пытаемся святароў аб тым, што ён для вас, адвент. Ну, для мяне гэта... Ну, я адвент ведаю як час сапраўды радасці. Канешне, я чуў ужо там тэарэтычна, што некаторы гэты час называюць пастом, пакутамі і ўсё такое. Маё самае любімае свята — гэта ўсё ж такі Божае нараджэнне. Не ведаю, ці это звязана з нейкім маім першым вопытам у касцёле, ці проста так з жыццём. І таму ну, гэта час, который заўсёды натхне на тое, каб шукаць Бога побач. А гэта радасны момант.
Яны працягваюць. Так. Чым для вас ёсць манаская супольнасць і жыццё з братамі? О, ну тут уже будзе трошку менш радасці, але толькі крыху менш. Ну, гэта у манаскім жыцці заўсёды ёсць два аспекты: радасныя і менш радасныя. І я цяжка сабе ўяўляю жыццё без супольнасці. Калі здараюцца такія сітуацыі, паколькі супольнасці у нас дастаткова нешматлікія, і час ад часу здараюцца такія моманты, калі даводзіцца заставацца аднаму, то я заўсёды сябе кепска адчуваю з-за гэтага. Але калі узгадваючы дзяцінства, вось гэта можа добры прыклад, калі мы з братам жылі ў адным пакоі, то мама называла наш стан, што разам цесна, а паасобку смутна. Вось нешта такое таксама адбываецца ў супольнасці. Усё ж такі, калі мы разам, то таксама і даўжэйшы час разам, то ўсё ж такі супольнае жыццё з'яўляецца нейкім цяжарам. Мне здаецца, што ўсё ж такі мы найбольш звычайна крыўдзім тых людзей, которых вельмі часта сустракаем. Не толькі ў манаскім жыцці. Ну, гэта просто таксама і ў сямейным жыцці. Вось таксама і ў манаскім. Той, з кім мы жывём, то заўсёды ёсць нейкія там альбо проста тэмы да дыскусій, альбо непаразуменні, альбо нейкія там памылкі, альбо калі нехта памые кубак, а другі яго забрудзіць, па-сабой не памые, то гэта крыўдна для некага. Ну, просто так, як бывае ў звычайным жыцці. То есть два аспекты, але ўсё ж такі для мяне важна тое, што ёсць супольнасць. Супольнасць, гэта каштоўнасць, канешне. Мы тут на Радою Марыі часта думаем, гэта нам так пашчасціла. Каштоўнасць. Трэба за яе таксама плаціць. Плаціць? Ну так. Чым? Каб супольнасць, сваёй адказнасцю за лёс супольнасці, сваім удзелам у жыцці супольнасці. А у вас у супольнасці, прабачце за такое пытанне бытавое, ёсць нейкія мянушкі паміж сабой? Ой, у некаторых такі ёсць ярчэйшыя мянушкі, но мне здаецца, мы найчасцей называем альбо па імя называем брата, альбо часам з нейкім такім жартам называем, каб акрэсліць нейкае брата, называем тое, чым ён займаецца, альбо тую пасаду, якую ён, быць можа, выконвае ў касцёле. Напрыклад, суддзя. То вядома, што у КПЗ толькі ёсць адзін суддзя, альбо дырэктар Карытаса. То на сённяшні дзень толькі ён адзін у нас дырэктар Карытаса. І так і кажуць, дырэктар Карытаса, падайдзіце сюды і памыйце вашу... Не, можам сказаць іначай, што схадзі ў дырэктара, што-небудзь запытайся. Ага, вось так. Ну, напрыклад. А ваша пасада, яна адказная? Адказная? Для мяне радасная. Да што ж гэта такое? Трэба гэтую перадачу ўвогуле скончваць. Ну, вы, можа, яе не паказваеце. А яна ўжо паказваецца. Сама паказваецца. Дык што будзем рабіць? Не ведаю. Ну, падумайце. Можам вярнуцца на дважды два. Ну што ж, я вось паглядзела на гадзіне, гляджу, што ўжо час у нас... Канец эфіру? Ён у нас такі, гэта час хутка бяжыць. Ясна. Давайте неяк творча заканчваць. Давайте творча заканчваць. Я не спяваю, не танцую. Это мае абмежаванні. Я не магу. І яшчэ ўберыце лялькаводаў, бо яны глядзяць і смяюцца. Што такое адбываецца? Брат Олег, давайте мы скончым, ведаеце чым? Добрым пасланнем, такім кароткім людзям на вось гэты перыяд, пакуль мы чакаем Божага нараджэння. Всё ж такі вы святар, а слова святара для нас вельмі важна. І это будзе добрае такое заканчэнне, я думаю. Радаснае. Пасланне да гледачоў і слухачоў? Так, нашы слухачы, яны нас слухаюць цяпер. Ну, кароткае. Так. Кароткім мне лягчэй, чым даўжэйшае. Давайте. Паважаныя гледачы і слухачы, я жадаю вам упэўненасці ў штодзённым жыцці. Цяжкасці заўсёды часовыя. Сонца абавязкова ўзыдзе. Амен. Дзякуй вялікі за ўвагу. Дзякуй шчыра ўсім тым, хто быў з намі падчас нашай вясёлай сёння размовы. Я тут свой любімы жанр думала, цяпер уключу, там слёзы буду ліць, а не атрымалася, на жаль. Трэба было папярэдзіць. Дзякуй шчыра за такую магчымасць не плакаць і не мазаць глаза і проста
радасна пражыць гэтую гадзіну. Дзякую шчыра вам за вашае служэнне. Дзякуй вялікі за час і Хвала ўвагу. Навекі хвала. Голас паклікання. Гісторыі людзей, якія адказалі так на голас Пана Бога.